Вітаю, шановне господарство, з вами Олесь Пазняк і ви глядзіце чарговы беларускі крок. Гэтым разам я знаходжуся у грузінскай сталіцы, у горадзе Тбілісі. І я зраблю гайд па некаторых лакацыях Тбілісі за 1,5 дні. Побачым, што ў мяне атрымаецца. Першае пісьмовае згадванне аб Тбілісі як аб крэпасці над ракой адносіцца да 4 стагоддзя нашай эры. Тады сталіца грузінскіх цароў знаходзілася ў Мцхете за 20 кіламетраў ад Тбілісі. Заслугай вялікага грузінскага цара Вахтанга было тое, што ў 5 стагоддзі ён пачаў будаўніцтва горада, пераносячы сюды сталіцу. Гэтая цытадэль стала рэзідэнцыяй усіх наступных кіраўнікоў у Грузіі. Аднак горад нядоўга быў у руках грузінскіх цароў і ўжо ў 7 стагоддзі быў захоплены персамі, якія лічылі яго сваім паўночным фарпостам. Персідскае валадарства працягнулася таксама нядоўга і яго замяніла арабскае панаванне. Пасля стагоддзяў новым вітком у гісторыі Тбілісі стала трыумфальнае з'яўленне грузінскага цара Давіда, памянушцы будаўнік. У 12 стагоддзі ён адваяваў горад, зрабіўшы сталіцай аб'яднанай Грузіі. У 18 стагоддзі Тбілісі стаў разменнай манетай у вялікай палітычнай гульні расійскай імперыі, асманаў і Персіі. У пачатку 20 стагоддзя Тбілісі становіцца аднім з рэвалюцыйных цэнтраў сацыял-дэмакратаў, якія выступалі супраць расійскай царскай улады. І ў наш час горад выглядае велічна і прыгожа, вабячы турыстаў з усяго свету. Праспект Руставелі – сапраўдны сімвал Тбілісі і адна з цэнтральных вуліц горада. Ён названы ў гонар вядомага паэта і мысляра 12 стагоддзя Шата Руставелі, аўтара паэмы «Віцязь у тыгравай скуры». На праспекце праходзілі мітынгі і пратэсты, якія мянялі ход гісторыі краіны, а таксама святочныя мерапрыемствы і канцэрты. Ён цягнецца больш чым на 1,5 кіламетры, беручы свой пачатак ля плошчы Свабоды і заканчваючыся побач са станцыяй метро Руставелі, дзе ўсталяваны помнік вялікаму паэту. На праспекце размешчаны многія дзяржаўныя, грамадскія, культурныя установы, у тым ліку парламент Грузіі, грузінскі нацыянальны музей, опера і тэатр. Што пабачыць у Тбілісі, калі тут знаходзішся пару дзён? Канешне ж, трэба прайсціся па галоўнай вуліцы, па праспекце Шата Руставелі. Я знаходжуся ў самым пачатку праспекта, гэта пляц Свабоды. Далей праспект цягнецца амаль на 2 кіламетра ў той бок. Тут вельмі прыгожа, маляўніча, шмат галерэй, мастацкіх музеяў, розных дзяржаўных устаноў, а таксама тут жа знаходзіцца парламент Грузіі. Пасля 2020 года шмат беларусаў рэлацыравалась у Грузію. І у Тбілісі жыве мой стары знаёмы, добры сябар Маляваныч, актор Александр Жданович. Некаторыя лакацыі у Тбілісі пакажа сам Маляваныч, бо ён тут жыве ўжо не першы год і ведае гэты горад даволі добра. Ну, ось, як абяцаў, мы у самым сэрцы, напэўна, адсюль пайшоў Тбілісі. Бачыце, за маёй спінай такая вось карцінка, якую вельмі часта можна пабачыць на нейкіх там адкрытках. Вось. І там вершнік такі, гэта цар Гаргасалі, які лічыцца заснавальнікам Тбілісі. Аднойчы, раней тут былі непралазныя лясы. І вось ён, цар Гаргасалі, тут паляваў. І аднойчы пабачыў фазана і выстрэліў у яго. І фазан упаў у крыніцу, і сварыўся. Бо крыніца была такая гарячая, цёплая. Это так уразіла цара Гаргасалі, што ён тут заснаваў новую сталіцу, якую назваў «Цёплая вода», што ў перакладзе значыць Тбілісі. Ось так. Дражэнькія мае, мы з вамі знаходзімся у Тбілісі. Гэты горад я вельмі полюбіў, я жыву тут ужо больш за 2 гады. І зараз мы знаходзімся ў вельмі цікавым месцы, яно называецца Сухі мост. І такі вось блашыны рынок. Можете паглядзець, што тут гандлююць
люди з раніцы прыязджаюць і раскладваюцца, і тут можна купіць, я не ведаю, ад шахмат там 100-гадовых до нейкіх рэчаў, якія выраблены сваімі рукамі, метал, камень, да, каштоўны, старыя пліты, да, музычныя і гэтак далей, гэтак далей. Што вам яшчэ расказаць? Упершыню я трапіў у гэты горад, страшна сказаць, у 1986 годзе. Я думаю, большасць вас яшчэ не нарадзілася тады на свеце. А это было першае такое падарожжа, гастролі з рускім тэатрам, дзе я працаваў. Толькі прыйшоў з студэнцкай скам'і. Да? Я мала што помніў пра гэты горад, але потым прайшло вось больш за 30 гадоў, 36. Да, калі я трапіў сюды ізноў, лёс мяне сюды закінуў, я не шкадую пра гэта. Гэта вельмі гасцепрыемны, гасцінны горад. Тбілісі, горад, дзе, акрамя, безумоўна, это сталіца Грузіі, і акрамя грузінаў, тут жывуць яшчэ вельмі шмат іншых нацыянальнасцяў. Гэта армяне, ёсць цэлыя раёны армянскія, габрэі, ёсць таксама цэлыя габрэйскія раёны, рускія, конечно, зразумела, бо это была доўгі час часткай расійскай імперыі. Туркі і некія вось усходнія такія людзі. І гэта шмат сотен гадоў так. І таму я вот заўсёды тут адчуваю атмасферу такой талерантнасці ці такой вельмі ну, гэта пафасна можа гучыць, но такой атмасферы вот любові. Нават сабакі, вось вы пабачыце, вось ну, сабачка маленькая бегае. Тут гэта горад сабак, сабачий горад, але не таму, што людзі злыя, наадварот, таму што тут вельмі шануюць нават бездомных сабак, іх не знішчаюць, а робяць ім такія чіпы, яны падкармліваюць, яны тут жывуць, уже не кажучы пра тое, што амаль кожны грузін мае яшчэ сваю ўласную некую сабаку ці двух, і катоў таксама. Сухі мост у Тбілісі – адно з месцаў, якое любяць наведваць турысты. На мосце знаходзіцца блашыны рынак, дзе знатакі прадметаў даўніны могуць знайсці што-небудзь цікавае для сваёй калекцыі. Рынак узнік у пачатку 90-х пасля распаду СССР, а мост быў пабудаваны ў сярэдзіне 19-го стагоддзя. У гэтым месцы калісьці працякаў рукаў ракі Куры, які вырашылі асушыць у 1933 годзе. Цяпер пад мастом размяшчаецца ажыўленая аўтастрада. Да, ну вось чаго тут толькі не пабачыш вот, ад старых нейкіх шахмат, старых кніжак. А самае галоўнае, вельмі цікава стасавацца з тымі, хто гандлюе, з самімі грузінамі. Яны вельмі словаахвотлівыя і задавальненнем з вамі захочуць пазнаёміцца. А зараз мы на пачатку такога раёна, які я б назваў, ну, такі тбіліскі Арбат. І вось справа ад мяне такія скульптуры. Першае гэта такі дворнік з палоцен Мікола Перасмані. Другі гэта Дон Кіхот і Санчо Пансо, і хіба, напэўна, ось Дон Кіхот гэта роля Кахі Кавсат, знакамітага артыста з фільма грузінскага пра Дон Кіхота. А далей героі знакамітага пісьменніка савецкага часу, грузінскага пісьменніка Надара Думбадзе. Запрашаю прайсці, далей будзе яшчэ цікавей. Вуліца, па якой мяне павёў Маляваныч, носіць назву грузінскага паэта 12-го стагоддзя Іана Шаўтэлі. Тут стаяць знакамітыя скульптуры, а таксама тэатр марыянетак. Зараз там далей вы пабачыце знакамітую вежу ля ўвахода ў тэатр Резо Габрядзе. Резо Габрядзе гэта культавы сцэнарыст фільмаў Данэлі знакамітых, а яшчэ стваральнік тэатра лялек, які тут знаходзіцца. І ён праектаваў гэтую такую як бы падаючую вежу, у якой вельмі шмат такіх маленькіх дробязяў цікавых, такіх мастацкіх. Вось давайте бліжэй паглядзім. Самы маленькі гадзіннік у свеце, потым адлегласць, здаецца, ад сонца да зямлі, ці вага зямлі, гэтак далей. Ну, такія приколы, якія былі вельмі уласцівыя самому Резо Габрядзе, чалавеку
свята такой, чалавек свята, чалавек фантазія. А яшчэ тут наверсе, насамрэч, кожную гадзіну адчыняюцца дверцы і выходзіць анёл і б'е ў колакал. А ніжэй открывается так само дверца, и там выходит, як называется, коло жыцця. Выходят такие по крузе фигурки. Спочатку дзіцёнак, потым ён вырастае, потым ён уже с подругой, да? А потым яны уже кацяць калыску, у іх самих нараджаецца дзіцёнак, а канчаецца тым, што яны уже такія старыя, і потым магілка выязджае такая. І рабіла гэтыя, дарэчы, лялькі моя знаёмая мастачка з Москвы Саша Лунякова. Вось так. Тэатр марыянетак мае ўсяго 80 глядацкіх месцаў. Рызо Габрыадзе пабудаваў яго ў 1981 годзе. Спектаклі паспелі пабываць у многіх краінах свету і бралі ўдзел у найбуйнейшых міжнародных фестывалях у Нью-Йорку, Таронта, Дрэздане, Парыжы і іншых гарадах. Цікавая адметнасць. Раз у гадзіну на балкончыку вежы тэатра з'яўляецца анёл і робіць невялічкі перформанс, які збірае людзей, каб пабачыць цікавостку. Я, на жаль, спазніўся літаральна на некалькі хвілін, а чакаць гадзіну з-за шчыльнага графіка не ўяўлялася магчымым. Таму перформанс анёла я не зняў. Распавядзі пра мост. Такое место. Как бы турыстское, что ли. Это пешее, можно пройти с одного боку горы на іншую. И ночью так светится привабно. Но одно из таких символов так само Тбилиси. З яго можна, любят люди там фотографоваться и на один, на інший бок. Давайте зойдем на его. Мост міра – не аўтамабільны мост дугападобнай формы са шкла і сталі над ракой Кура. Ён з'яўляецца адной са славутасцяў Тбілісі, якую нельга прапусціць. Мост быў пабудаваны па ініцыятыве прэзідэнта Грузіі Міхаіла Саакашвілі і быў адчынены ў траўні 2010 года. З практычнага пункту гледжання гэты мост вельмі зручнае звяно паміж нядаўна пабудаваным паркам Рыцы і старой часткай Тбілісі. З моста таксама адкрываюцца зачаравальныя віды на стары горад. Я стаю на мосце міра. Гэта адносна новы мост у Тбілісі. Ён быў пабудаваны ў 2010 годзе. Ягоная працягласць 156 метраў. Будавалі яго ў Італіі і ў складзе 200 частак прывезлі сюды у Тбілісі. Мост злучае старую частку горада з паркам і перакінуты праз рэчку Кура. Мост вельмі прыгожы, уначы ён свеціцца рознымі агнямі, якія на азбукі Морза перадаюць хімічныя элементы, з якіх складаецца чалавечае цела. Мост вельмі падабаецца турыстам. Тут заўсёды шмат людзей, мастакоў, музыкантаў, якія спяваюць, якія малююць розныя шаржы. Вось. І ўдзень і ўначы тут заўсёды ёсць рух. Мост прываблівае людзей. Ну, кайфуйте. Будьте здоровы. Как по-английски будет? Yes, it's spontaneous. По-английски будьте здоровы. Аргентина. Bless you. Ну, не надо глядеть, как скажу, ты неправильно сел. She's used to it. Do you mind getting a couple pictures that you can share? Oh, well done, Dennis. That's awesome. That's beautiful. Good angle, too. Ну, вот там Тацмин, да. Тут сам. Я тут и думаю, видите, что мы еще там крыху походим по этой крепости, и можно... Я уже прошу вас, чтобы у меня у всех еще ей показывали. Я уже так крыху как бы подстамимся. Мы просто можем вертаться по этой там вулочке, ось якраз до этой площади Ліберті. Канатная дарога з'яўляецца неад'емнай часткай гісторыі горада. Яна была пабудавана ў 2012 годзе і дае унікальную магчымасць убачыць Тбілісі зверху. На працягу захапляльнага ўздыму пасажыры атрымліваюць асалоду ад відаў на стары горад з яго ажыўленымі вулачкамі і архітэктурнымі помнікамі. А дасягнуўшы вяршыні гары Мтацмінда, пасажыры ўбачаць захапляльныя панарамныя віды на горад.
Зараз такая гісторыя з гумарам крыху, легенда хутчэй, пра тое, як грузіны атрымалі вось гэтую зямлю, на якой яны зараз жывуць. Калісьці Бог раздаваў землі, і да яго стаяла цэлая чарга, і кожны народ хацеў атрымаць самую лепшую. І вось калі ён раздаў усе землі, прыбегаюць да яго нейкія вясёлыя людзі і кажуць: а нам? Ён кажа: а я ўжо все раздаў, дзе вы былі? А мы там віно пілі, спявалі. І яны, не пакрыўдзіліся, а так яму сказалі: а пойдзем з намі, вып'ем, заспяваем. Бог выпіў з імі, заспяваў, і так яны яму спадабаліся, што ён кажа: слухайце, у мяне быў маленькі кавалачак зямлі, хацеў для сябе яго пакінуць самай лепшай. Але б вы мне так спадабаліся, я вам дам гэту зямлю. Вось грузіны лічаць, што такім чынам вось гэта цудоўная зямля пришла до их. Хотя армяне рассказывают точно докладно такую же самую легенду. Александр, колькі часу вы уже знаходзіцесь у Тбілісі? Гэта тайна, таямніца. Чаму? Для тых, хто будзе занадта цікавіцца маёй асобай там у некаторых колах. Я жартую. 3-й год пайшоў, 2 гады. Як уражанне агульныя такія ад Грузіі, ад Тбілісі, ад Каўказа, Слухайте, ад людзей, якія жывуць? Я нічога новага не скажу, калі скажу, што гэта краіна, якая заўсёды нейкі след пакідае ў тваім сэрцы. Пра гэта шмат сказана, і я тут нічога новага не адкрыю. А што б вы сказалі беларусам, якія расцярушаныя па свеце, якія-небудзь словы? Жыве Беларусь. Сакартвела гаўмарджос. Можа быць, трэба у нейкім сэнсе взяць прыклад з грузінаў. У іх яны таксама вельмі шмат падобнага ў лёсе Беларусі і Грузіі, у тым, што яны знаходзяцца тэрытарыяльна і гістарычна паблізу з такой магутнай нейкай імперыі, якая ўвесь час уплывае і хоча змяніць, і хоча захапіць, і культурніцка, і тэрытарыяльна. І вось грузіны не губляюць надзею, яны захоўваюць сваю мову, сваю культуру, не раствараюцца ў гэтым рускім свеце. Напэўна, гэта трэба рабіць і нам, дзе б мы не знаходзіліся, ці ў Грузіі, ці ў Амерыцы, ці ў Польшчы, ці ў Беларусі. Памятаць пра тое, што калі мы хочам заставацца беларусамі, то гэта магчыма. Спадар Александр, а што новага вы адкрылі для сябе па-за межамі Беларусі? Што новага? Шмат чаго новага. Новых людзей, новае сябе, усё новае насамрэч. У меня па сутнасці пачалося абсалютна новае жыццё. Усё маё з чыстага аркуша. Абсалютна. У нейкім сэнсе да. Асабліва вось тут большасць, канешне, шмат знаёмых маіх знаходзіцца там у Варшаве, у Польшчы, у Вільні. Ёсць знаёмыя, немало. Але вось тут у Тбілісі хіба вельмі мала было. На пальцах адной рукі можна пералічыць, і усе гэтыя новыя знаёмствы, сяброўствы, не толькі з беларусамі, але і з грузінамі, напрыклад, гэта узбагачае, гэта новыя людзі, новыя сувязі, новыя нейкія віды дзейнасці, якімі я раней не займаўся. Я пачаў тут пісаць казкі, надрукавалася і з'явілася кніжка першая ў жыцці. Я спрабую сябе... прочитаю. Обовязково. Як вы павінны просто? Обовязково. Конечно. Я спрабую сябе у ролі вядоўцы YouTube, там TikTok і так далей. Это нейкі фармат, які раней у мяне не было. І так далей. Гэта сітуацыя, конечно, непростая ситуация, але яна прымушае не складваць лапки, а открываць нешта, бултыхацца, як тая жабка, якую кінулі
вядро з молоком, і вона не потонула, але збила спочатку слівки, потім масло і вибралася. Так і нам треба не спинятися, Рухаться а рухатися. наперед. І все буде добре тоді. Конечно. Господар Олександр, дякую за екскурсію. Жадаю натхнення, нових творчих планів. Живе Білорусь і Мадлоба. Живе вічно. Сакартел Лагал Марджос, будете у Тбілісі, звертайтеся. Пасля гэтага мы развіталіся з Маляванычам, і я працягнуў самастойна вывучэнне грузінскай сталіцы. Скажу шчыра, тут я другі раз, першы быў у 2015 годзе, але з тых часоў ужо мала што памятаю, да і быў няшмат дзе. А гэтым разам вырашыў не даваць сабе адпачынку, а максімальна паглыбіцца ў стыхію Тбілісі, наколькі гэта магчыма за кароткі тэрмін. Ну што, пагналі далей? Акрамя канатнай дарогі ў Тбілісі ёсць лінія фунікулёра. Чым яна адрозніваецца ад канаткі? Усё вельмі проста. Вагон фунікулёра рухаецца па рэйках. Вагон канаткі рухаецца па канату. Лінія фунікулёра – гэта звычайны рэйкавы шлях, выкладзены на схіле гары пад вялікім кутом. І вагон па тыпе трамвайнага, які выцягваюць наверх з дапамогай каната. Ён быў пабудаваны ў 1905 годзе бельгійцам Альфонсам Робі. Тбіліскі фунікулёр вядзе з цэнтра, як і канатка, на верхні парк гары Мтацмінда, але крыху з іншага боку. Я знаходжуся ў Мтацмінскім парку, які размешчаны вышэй за грузінскую сталіцу Тбілісі на 227 метраў. Хто наведвае Тбілісі, абавязкова трэба пабываць тут, а каб патрапіць сюды, трэба ўзяць фунікулёр. Фунікулёр давязе вас на вышыню 727 метраў над узроўнем мора, і тут, у гэтым парку, адкрываецца панарама на ўвесь горад Тбілісі. Гэта вельмі прыгожа, вельмі файна, а фунікулёр – гэта адна увогуле са славутасцей Тбілісі. Упершыню фунікулёр быў адкрыты ў 1905 годзе. Ён рухаецца даволі хутка, а што адкрываецца, пакуль ты едзеш, гэта горад, гэта дрэвы вакол, гэта сама дарога, проста файка глядзець уніз альбо ўверх, калі рухаешся. А тут, у гэтым Мтацмінскім парку, варта пабываць, тут шмат для сямейнага адпачынку, увогуле шмат атракцыёнаў, розных забаў, стаіць тэлевежа грузінскага тэлебачання. Месца арыгінальнае сапраўды. І тым больш добрае надвор'е, свеціць сонейка, няма ніякага дажджу, горад і горы за ім бачны вельмі цудоўна. Мне тут падабаецца. Сяджу ў фунікулёры, чакаю спуску ўніз. Дзякуй бельгійцам. Бельгійская кампанія распрацоўвала гэты цягнічок, фунікулёр. Вось, і дзякуй інжынеру Альфонсу Робі, які стварыў такую славутасць для горада Тбілісі. Амаль у самым цэнтры Тбілісі можна знайсці стары закінуты кадзілак. Мяркуючы па ўсім, ён стаіць тут ужо вельмі доўга. У самой машыне можна заўважыць мноства хламу, арыгінальныя дыскі заменены, дах са слядамі іржы. Сам двор, дзе знаходіцца машына, каларытны, як і шмат іншых тбіліскіх дворыкаў.
Але акрамя невялікай таблічкі побач з машынай нічога не нагадвае аб тым, што месца з'яўляецца вельмі папулярным сярод наведвальнікаў горада. Калі я сам шукаў, дзе знаходіцца гэтае месца з кадзілакам, то не змог адразу знайсці дакладнае размяшчэнне і ўвогуле сумняваўся, што іду правільна. Таму даю адрас Тбілісі, вуліца Івана Мачабелі, 12. Па адрасе неабходна прайсці ў арку з вуліцы на двор, дзе і будзе стаяць рарытэтнае аўто. Я стаю ля вельмі рарытэтнага аўтамабіля. Гэта Кадзілак 1942 года. Яму споўнілася ўжо 82 гады. І ёсць такая легенда, звязаная з гэтым аўтамабілем, што адзін заможны тбілісец набыў яго калісьці за вялікія грошы, ён збіраў на гэты кадзілак, але калі набыў, у яго не было больш грошай для таго, каб запраўляць гэтую машыну. Не было грошай на бензін. Таму гэты кадзілак паставілі ў дворык, і ён ніколі адсюль не выязджаў. Але ёсць таблічка, на якой напісана, каб людзі змаглі падарыць гэтаму кадзілаку другое жыццё і скінулись маленькай суммай для таго, каб яго адрэстаўрыраваць. Вось такая вось гісторыя. Не ведаю, ці жыве яшчэ ўладальнік гэтага кадзілака, але аўтамабіль стаіць шмат гадоў на сваім месцы. У гэтым утульным тбіліскім дворыку. Я думаю, што ў свой час якая-небудзь гангстерская чыкагская групоўка выкарыстоўвала яго ў адпаведных мэтах. Машына сапраўды выглядае ачмурэнна. У гэтай машыне, канешне, нічога не працуе. Яна проста як дэкор, але яна аздабляе гэты дворык. Нацыянальная галерэя Грузіі – упадабанае месца знатакоў мастацтва. Тут вы знойдзеце часовыя і пастаянныя выставы вядомых грузінскіх і замежных мастакоў. Галерэя знаходіцца на праспекце Руставелі, і цяпер у ёй захоўваецца больш за 30 000 каштоўных экспанатаў. Сярод іх пастаянныя выставы такіх творцаў, як Ніка Пірасмані, Давід Какабадзе, Ладо Гудыяшвілі і Якаб Нікаладзе. Калі будзеце тут, то запомніце, што ўваход у галерэю не з цэнтральнага боку, з праспекта, а з тыльнага. Чаму так, я не ведаю. Напэўна, так больш зручна. Я даўно хацеў пабачыць карціны Ніко Пірасмані. І знаходзячыся ў Тбілісі, канешне ж, я не абышоў бокам нацыянальную галерэю. Тут цэлая заля ягоных прац. Увогуле, у Тбілісі вельмі шмат музеяў, розных галерэй, якія знаходзяцца на праспекце Шата Руставелі. Таму тут вельмі і вельмі цікава. Усім раю наведаць нацыянальную галерэю ў Тбілісі. Ніка Пірасмані быў мастаком-самавучкай, прадстаўніком прымітывізму. Мне было цікава пасля наведвання галерэі пабываць у музеі творцы. Цікава, што музей Пірасмані ў Тбілісі лічыцца самым маленькім музеем свету. Гэта мне патлумачыла даглядчыца музея, спадарыня Дары. Музей размешчаны недалёка ад чыгуначнага вакзала і ўяўляе сабой пакойчык пад лесвіцай, дзе стаіць ложак, стол і яшчэ ёсць некалькі рэчаў. Там няма вокнаў і пануе змрок. Да самога Пірасмані рэчы ў пакоі не адносяцца. Сам мастак жыў тут апошнія часы свайго жыцця. На мальберце ў пакоі копія актрысы Маргарыты. У яе і быў закаханы Ніка Пірасмані, але яна не адказала яму ўзаемнасцю, выбраўшы бліскучае і заможнае еўрапейскае жыццё. Потым Маргарыта ўсім казала, што на палатне вялікага Пірасмані намалявана яна. На фотаздымку ля карціны яна стаіць злева.
Што жанчына адчувала ў гэты момант, можна толькі здагадвацца. Самы маленькі музей у свеце знаходзіцца ў Тбілісі. І гэта музей вядомага мастака, працы якога стаяць у нацыянальнай галерэі ў Тбілісі, Ніка Пірасмані. Вось гэта дзверы, у якія мастак заходзіў да сябе ў пакой. Пакой пад лесвіцай, зусім маленькі, там ложак, стол, паліцы і больш нічога няма. Тут мастак правёў апошнія гады свайго зямнога жыцця. Калі ў яго яшчэ не было сусветнай славы, сюды прыходзілі іншыя мастакі, каб яго падтрымаць, каб пабыць разам са смяротна хворым чалавекам. Вось у такіх умовах жыў калісьці сусветна вядомы мастак Ника Пиросмани. Пиросмани родился в 1862 году в селе Мирзани в Кахетии. До 8 года жил в Мирзани, когда сын уезжал в Тбилиси, он тоже переехали в Тбилиси. А потом очень рано умерли родители, и после того он жил к своей сестре Марьям. Марьям жила в Тбилиси. Марьям тоже скончался рано. И он был слугом богатых сын Николая II. Потом он встретился с своего друга Зазешвили, который был художник, и они вместе рисовали на стенах и дуками, вроде ресторана. Вот здесь оригинальный тот ковры, который подарила мама. Маргарита пела и танцевала возле потому что эти рестораны пели, танцевала. Она отказалась и уезжала в Париже. Когда была выставка в Париже, она уже старая была, пришла и сказала, что это я. Для своей сестры еще одна сестра была, она жила в Мирзани, одноэтажный дом. И в 1960 году на базе этого дома открыли дом-музей Пиросмани. Но потом рядом построили большое выставочное здание. Но сейчас там реабилитация. У нас уже сказала 14 оригиналов Пиросмани и оригинал Пикассо «Портрет Пиросмани». Временно перенесли в Сельмаве. Так часта бывае, што пры зямным жыцці шмат якія мастакі не маюць вядомасці, а становяцца вядомымі толькі пасля свайго зямнога жыцця. Вось так адбылося і з Пиросмани. Канешне, ягоныя працы заслугоўваюць яшчэ грунтоўнай такой адзнакі, але умовы, у якіх ён жыў, яны сведчаць аб тым, што усе людзі смяротныя і земная слава, яна не такая вялікая і не такая грандыёзная, як можа здавацца адкульсьці збоку. З панурага падвала музея плошчай 6 квадратных метраў можна прайсці па вуліцы Пиросмани. На сценах дамоў тут шмат рэпрадукцый яго прац, а таксама графіці, у якіх увасоблена сучаснае пераасэнсаванне прац вялікага мастака. Як патлумачылі жыхары, яны гэтую вуліцу аздобілі самі. Я прайшоўся па ёй з задавальненнем, і хоць нацыянальная галерэя з творамі мастака знаходзіцца далёка ад вуліцы Пиросмани, я не пашкадаваў, што за адзін раз пабываў і там, і тут. Музей Пиросмани знаходзіцца на вуліцы самога Пиросмани. І тут, калі прайсціць па гэтай вуліцы, вельмі шмат графіці розных малюнкаў і нават маленькіх малюначкаў, якія адлюстроўваюць працы вялікага мастака. За маёй спіной пераасэнсаваная праца «Дворнік» Ника Пиросмани. Яна ўжо выканана ў сучасным стылі, гэта графіці, але яна ў сабе нясе той сэнс, той адбітак, які укладаў вялікі Пиросмани у сваім палатне. Калі вы ўжо пабачылі стары Тбілісі,
і захацелі зірнуць на горад пад іншым кутом зроку, то вам неабходна наведаць манумент «Хроніка Грузіі», вядомы яшчэ як грузінскі Стоунхендж. Ён прысвечаны гісторыі Грузіі і ролі хрысціянства ў краіне. З гары адкрываюцца цудоўныя віды на Тбіліскае мора і архітэктуру савецкага перыяду або звычайныя панэлевыя дамы. Манумент быў створаны сусветна вядомым скульптарам Зурабам Церетелі ў 1980-х гадах. Здалёк немагчыма ўявіць памеры Стоунхенджа. Але як толькі вы паднімецеся па ўсходах, перад вамі з'явіцца 16 масіўных калон, высечаных з бронзы і медзі, вышынёй больш за 30 метраў. Глядзяцца калоны велічна і эпічна. Перад манументам усталяваны крыж з вінаграднай лазы святой Ніно, якая распаўсюдзіла хрысціянства ў Грузіі. За калонамі знаходіцца невялікая царква дабравешчання Прасвятой Багародзіцы. Калі вы хочаце візуальна ахапіць шматвекавую гісторыю Грузіі і атрымаць асалоду ад захапляльных відаў, то гэтае месца для вас. Помнік вельмі маляўнічы, а чмурэнныя здымачкі проста гарантаваны. Я знаходжуся ў месцы, якое называецца грузінскі Стоунхендж. Тут 16 здаравенных калон, выкананых з бронзы і з медзі. Унутры там знаходіцца камень. Яны зроблены ў 1980 годзе па праекце вядомага скульптара Зураба Церетелі. І на гэтых 16 калонах, в прынцыпе, прадстаўлена ўсё гістарычнае жыццё Грузіі. А ўнізе тут евангельскія матывы з жыцця Ісуса Хрыста. Уся гісторыя Ісуса, якую ён праходзіць праз Евангелле. Глядзіцца ўсё гэта даволі велічна, прыгожа і сапраўды гэтае месца можна назваць Стоунхенджам. У гэтым месцы, у адрозненні ад іншых турыстычных месц Тбілісі, цішыня і пакой. Побач знаходіцца Тбіліскае мора, гэтае месца знаходіцца на гары, далей савецкія раёны Грузіі. Турыстаў тут не шмат, бо трошкі аддалена ад цэнтра, але тут варта пабываць кожнаму, хто наведвае старажытны і вечна малады Тбілісі. Тбілісі унікальны горад. Ён быў заснаваны ў 5 стагоддзі нашай эры царом Вахтангам. Горад спазнаў шмат войн і нашэсцяў з боку арабаў, туркаў-сельджукаў, персаў, але Тбілісі заўсёды восставаў, як фенікс з пепла. У гэты горад хочацца вяртацца, бо тут ёсць своеасаблівы вайб, свая сіла. Вось і я знаходжуся ў адным са знакавых месц для гэтага горада. У Тбілісі выдатна працуе грамадскі транспарт. Аўтобусы і таксі закінуць вас у любую кропку горада. Пры гэтым транспарт ходзіць даволі інтэнсіўна. Аднак мне больш за ўсё полюбілася тбіліскае метро. І хоць у мэтах бяспекі, бо гэта стратэгічны аб'ект, як мне патлумачыла ахова і забараніла здымаць, але я ўсё ж такі паспеў зрабіць трошкі відэа. Тбіліскае метро пачало будавацца ў 1952 годзе. Тады па нормах у горадзе не было мільёна чалавек. Але будаўніцтва было распачата, і тбіліскае метро з'яўляецца 4-м метро, якое было збудавана ў часы Савецкага Саюза, і першым метро на Каўказе. Метро мае 2 галіны і ўсяго 22 станцыі. Але яно вельмі цікавае. Хто будзе ў Тбілісі, яго абавязкова варта наведаць, каб пракаціцца на гэтых цягнічках. Яны ачмурэнныя і ніколі не з'яўляюцца цалкам загружанымі на 100%, як у іншых буйных гарадах свету. На сённяшні дзень метрапалітэн – гэта сетка з 2 ліній і 22 станцый.
якая дазваляе пасажырам штодзень хутка і камфортна перамяшчацца практычна па ўсім горадзе. У перыяд з 2004 па 2012 гады метрапалітэн Тбілісі быў падвергнуты істотнаму працэсу мадэрнізацыі. Былі адноўлены вагоны, стаўшы больш камфортнымі, рэканструяваны станцыі, а таксама уведзена сучасная сістэма аплаты праезду з дапамогай карты метрамані. Час працы метрапалітэна з 6 гадзін раніцы да 24 гадзін ночы. Інтэрвалы паміж цягнікамі складаюць ад 2,5 хвілін у гадзіны пік да 10 хвілін у позні вячэрні час. Усе аб'явы ў вагонах метро, як і паказальнікі напрамкаў і станцый на дзвюх мовах – грузінскай і англійскай. Метро ў Тбілісі будавалася ў савецкія часы, таму тут такі стыль, усё зроблена з мармура, такое старое, чымсьці нагадвае вось гады якія-небудзь 70-е, нават 60-е. Але тут цікава, каб паглядзець, як у свой час будавалася метро ў савецкія гады. У Тбілісі шмат антырускіх графіці, хаця да рускамоўных людзей адносіны нармалёвыя. Прынамсі, я не заўважыў чагосьці надзвычайнага. Я думаю, што надпісы, звязаныя ў першую чаргу з законапраектам аб празрыстасці замежнага ўплыву або папросту з законам аб іншаагентах, за якога Грузію штарміць. Яна на сённяшні дзень знаходзіцца на раскрыжаванні. У траўні гэтага года грузінскі парламент прыняў закон у трэцім і канчатковым чытанні. Дакумент вельмі падобны на расійскі закон аб іншаагентах, хаця кіруючая партыя грузінская мара гэта адмаўляе. Закон пагражае змяніць курс краіны з еўраінтэграцыі ў іншы бок. Пратэсты супраць закона праходзяць як у Тбілісі, так і ў іншых гарадах краіны, што прыводзіць да сутыкненняў пратэстоўцаў з паліцыяй. Апазіцыя сцвярджае, што законапраект узаконіць рэпрэсіі супраць грамадзянскай супольнасці прывядзе да развароту Грузіі ад захаду і паглынання Расіяй. Відавочна адно – Грузія стаіць на раздарожжа. І ў які бок яна пойдзе, ад гэтага будзе залежаць далейшая сітуацыя з дэмакратыяй у рэгіёне і арыентацыяй краіны ва ўсіх яе сферах. Беларуская прысутнасць у Тбілісі і ўвогуле ў Грузіі таксама немалая. Пасля 2020 года Грузія стала краінай, куды найбольш зручна было ўцякаць ад пераследу, бо сюды не патрабуецца віза. Хтосьці адсюль паехаў далей, разглядаючы Грузію як перавалачны хаб, але камусьці грузінская рэчаіснасць прыйшлася даспадобы і людзі вырашылі застацца. Як бы там сабе не было, але беларусы ў Тбілісі і Грузіі заяўляюць аб сваёй прысутнасці і ладзяць акцыі пад бел-чырвона-белымі сцягамі. А таму Беларусь жыве, у тым ліку і ў Сакартвэла. Сегодня день воли, день свободы в Беларуси. Мы не можем сейчас выйти на улицу в Минске, но мы можем выйти на улицу свободной Грузии. Здесь все наши друзья, здесь все белорусы, живущие в Тбилиси. Мы очень рады друг с другом просто встретиться, поздороваться, обняться. И понимать, что мы вместе, что мы белорусы, что у нас есть национальная идея, у нас есть общество, у нас есть единство, солидарность. Это очень важно, чтобы не сломаться, не разъединиться, не быть таким разъединенным, как российское гражданское общество. Мы видим будущее России, Беларуси, Украины по-разному. Мы верим в свободную, независимую Украину, мирную, без войны, без российской оккупации. Мы верим, что и Беларусь будет деоккупирована от России, и Грузия будет деоккупирована от России полностью, на все 100%. Вот. Каким мы видим будущее России, не знаю, мы никаким его пока не видим. Тут важно, чтобы сами россияне смогли договориться, объединиться друг с другом и построить ту страну, которую они хотят, вместо того кошмара, который построен сейчас, вместо тюрьмы народов. Она должна быть
каким-то образом реформирована и изменена в лучшую сторону. 3 таких адметнасці, якія кідаюцца, калі прыязджаеш у Тбілісі і пачынаеш знаёміцца з гэтым горадам. Першае, тут вельмі распаўсюджаная англійская мова. Вось, здавалася б, Расія паблізу, руская таксама гучыць, але моладзь, пераважная большасць, вот з кім я сутыкаўся тут, яны размаўляюць альбо па-грузінску, альбо па-англійску. Тое ж самае я заўважыў і ў Батуме. Другая адметнасць, тут вельмі таннае таксі. У прынцыпе, за невялікі кошт можна лёгка даехаць з аднаго канца горада у другі канец горада. І, канешне ж, у Тбілісі кожны кут, кожны завулак тут у цэнтры ён з'яўляецца гістарычнай каштоўнасцю. Я думаю, што гэты горад не саступае ні ў чым такім гарадам, як, для прыкладу, Рым, Берлін, Парыж і іншыя гарады. Таму тут не дзіва, што вельмі шмат турыстаў, асабліва з усходу, калі лёгка і блізка трапіць сюды. Вось індусы едуць сюды, арабы, туркі. Горад вельмі прыгожы. І зараз вот у гэты перыяд, весна, лета, турыстаў будзе з'яўляцца яшчэ больш. Сябры, дзякуй вам, што вы даглядзелі гэты крок да канца. Я быў у Тбілісі ўсяго 1,5 дні. Канешне ж, каб наведаць гэты горад і пабачыць усе ягоныя цікавосткі, трэба нашмат больш часа. Таму я б вярнуўся б у гэты горад яшчэ раз. Ён таго сапраўды варты. Дзякуй за тое, што вы застаецеся са мной, застаецеся з беларускім крокам. Усё будзе добра. Жыве Беларусь!